Чорнапёрыя акулы палююць на васьміногаў. На шчасце, наш шпег васьміногам не пахне. У адрозненне ад запраўднага. Ён можа схавацца, але яго ўсё роўна могуць знайсці. Час хутка нешта прыдумаць. Полы бамбук падае надзеі. Але яго адкрыты ўваход далёкі ад ідэалу. У нашага шпега ёсць адказ. Гэта якраз тое, што васьміногу трэба. Ці адважыцца ён забраць гэта ў яго? Як дасведчаны злодзей, ён імкнецца не выклікаць падозраў. Разуменне таго, што могуць падумаць іншыя, ёсць прыкметай глыбокага інтэлекту. Пасуе ідэальна. І як учасна. Не знайшоўшы нічога ядомага, акулы кіруюцца далей. Какосаваму васьміногу больш не трэба хавацца. У знак падзякі ён паказвае свае запраўдныя пачуцці. Агучыў Кудлаты, дзякуй за прагляд. Here comes the boy. Hello.